Вітаю, сябры, працягваем эфірны дзень на Еўрарадыё. Мяне звуць Маша Калеснікава, а паколькі у нас сёння пятніца, то значыць у студыі Александр Кнарович. Вітаю, Александр. Дзень добры, Маша, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну, у нас наперадзе электаральная, дакладней, ужо ідзе электаральная кампанія, наперадзе неўзабаве адбудуцца выбары, і вы вырашылі прааналізаваць тое, з чым прэзідэнт будучы. Так, тут такая складаная ситуация, так? Карацей, з чым Александр Лукашенко ідзе на выбары. Мяне закідаюць тапкамі за гэта, я ведаю. Окей. Больш каментароў, больш праглядаў, тому давайте, валіце, Маша. Добра. Значыць, паколькі я так разумею, што ў 20-м годзе ў Лукашэнкі не было праграмы перадвыбарчай, то вы вырашылі паглядзець, што там было ў гэтым праграме сацыяльна-эканамічнага развіцця на 21-24 гады. І вось з гэтага вы ўжо зрабілі выснову, што планаваў Лукашенко, а ў выйгрышы Польшча чамусьці. Ну, так атрымалася. Але, па-першае, давайте я для наших гледачэй скажу два слова. Не про гэтую тэму, а потом как бы про астатнее. Мінулым разам мяне запыталі, як я стаўлюся да злітай перапіскі паміж Кабанчуком і Манькою. То раз я не ведаў, што адказаць, бо не звярнуў на гэта увагі. У гэты раз я ведаю, што адказаць, але аб гэтым мы паговорым напрыканцы праграмы, бо ёсць наш адказ як фракцыі, і гэта вельмі сур'ёзнае становішча. А цяпер да асноўнай тэмы. Ну, вы, канечне, просто такі раз. Добра. Дык што? Ну, прабачце, ласка, гэта наша такая уже традыцыйная, што мы ўсё гэта, тое, што датычыцца гэтых спраў дзесьці ў канцы, калі застаецца час абмярковы. Што адбылося? Ну, ведаеце, па-першае, было вельмі дзіўна, мы рыхтавалі два выпуску, у меня будзе два выдання, якія прысвечаны менавіта вось выбарам, якое выйшла ўчора на канале Кнарович План, і якое выйдзе праз тыдзень. І калі сябе ўсё ж такі уявіць, што ў нас няма ніякай вайны, что Лукашенко не з'яўляецца злачынцам, что у нас няма рэпрэсій, няма палітвязням, а просто себе вырашыць, што я гляжу на сітуацыю, вось як быццам ён першы раз кіраваў краінай, і вось как бы ён атрымаў нейкі вынік, і вось ён ідзе на другі срок. Вось калі паглядзець на справу вось такім чынам, разумеючы, што ўсё астатняе існуе, но калі б гэта было пытанне толькі пра тое, што ён абяцаў, і тое, чаго ён дасягнуў. Ну, па-першае, чаму мы размаўляем пра тое, што было, а не размаўляем пра тое, што будзе. Бо было мне вельмі... Вот вы чыталі праграму Лукашенко на наступныя 5 гадоў? Прабеглася. А як вы атрымалі? Таму што у меня былі вялікія праблемы. Я пра гэтую перадвыбарчую кампанію, праграму. Так, не чытала шчыра. Бо ведаеце, якая дзіўная справа была. Вось у нас выбары пачынаюцца праз 4. Як быццам выбары, мяне таксама кідайце. Ну, бачце, складана. Галасаванне пачынаецца праз 4 дні, і яшчэ ў панядзелак не было ніякай праграмы. То бок я сидзеў, рыхтаваў как бы выданне, нічога няма. У інтэрнэце дзесьці там потом появілася нейкія звесткі, што дзесьці ў газеце «Рэспубліка» і «Звезда» ўсё ж такі апублікаваная праграма Лукашенко. Ты заходзіш на сайт, і там нічога няма. На Белце нічога няма, на Беларусь сёння нічога няма, на сайце прэзідэнта, як быццам Лукашенко, нічога няма. То бок, гэты чалавек ідзе на выбары, нікаму нічога не распавядае. Ну, ўсё ж такі напрыканцы, ну, я ж чалавек такі, ведаеце, настойлівы. Я атрымаў как бы PDF-версію з такой здымак з газеты, дзе было нешта, гэта адзін лісток, дзе няма ніякіх абяцанняў ввогуле. То бок, калі раней ён гаварыў там па 500, ці мы будзем жыць, мы атрымаем там сярэднееўрапейскі ўзровень жыцця, то зараз ён не абяцае ввогуле нічога. То бок чалавек ідзе зноў правіць і нічога нікаму не абяцае. Перамір'я, але гэта потым мы пагаворым пра гэта. Так, але ведаеце, я себе запытаўся, ці не фейкавая гэта праграма у Рэспублікі ці Звезде, таму што тое фота, якое было, ці можам мы зараз паказаць гэтае фота? Відаць, можам. Зараз пакажам. То бок тое фота, якое было на гэтай праграме, яно на гэтым старонках гэтай газеты было вельмі не падобна таго чалавека, які ў нас штодзённа матам крые на чыноўнікаў. Яны гэта две вельмі розныя людзі. Да, таму мне падалося, што можа гэта нехта напісаў сам гэты такі вялікі артыкул, ціснуў, і гэта ўсё как бы падробка, дзесьці ёсць сапраўдная праграма чалавека, які плануе кіраваць краінай яшчэ 5 гадоў.
На жаль, няма. Гэта яго праграма, якая ёсць, таму нічога абмяркоўваць яго абяцанняў мы не можам. Але вось тое, што ён зрабіў за 4 гады з эканомікай, гэта ёсць чаго абмяркоўваць. І я ўзяў праграму на 5-годку. Можна прыбіраць фота ўжо. Так. Я ўзяў праграму на 5-годку, гэту самую праграму сацыяльна-эканамічнага развіцця. Яна у нас такая толстенная, 70 с чымсьці сторонок, там прапісаны былі. Там былі прапісаны параметры. Гэта праграма была падпісана ў чэрвені 21 года, то бок ужо скончыўся ковід. І там ёсць лічбы. Я параўнаў тое, што ён напісаў, тое, што ён усім вам паабяцаў, і тое, што атрымалася сапраўды. Вельмі, ведаеце, сярод усіх паказчыкаў, а мы там абмяркоўваем у відосе ці 12, ці 13 паказчыкаў, які былі, а там іх шмат, толькі адзін быў выкананы. Толькі адзін. Усё астатняе не выканана, і давайте паразмаўляем трохі вось пра то, якія паказнікі. Мы можам зараз пайсці далей, да, па вось першы слайд. Гэта, напэўна, гэта быў слайд пра ВУП, беларускі ВУП. Вот у нас атрымліваецца так, што мы планавалі за 4 гады вырасці амаль на 15%. Выніку ў 3 разы меней. Ну, вось так атрымалася, што абяцаў гэты чалавек нам нармальны рост, што ўсё будзе вось добра, што гэта будзе вось устойліва, і мы будзем расці, багацець. Нічога не атрымалася. Атрымаліся крызіс, праблемы і так далей. І так, тут как бы настойлівы глядач скажа: ну, Александр, ну, у нас же такое становішча вокруг. Усіх беда. Атрымліваецца, што зусім не ва ўсіх. Ці можам паказаць зараз другі слайд? Таму што, ведаеце, чамусьці Лукашенко кіруе Беларусю, а яго загад выканала Польша. Вот у Польшы за 4 гады сапраўды амаль 15% рост. Вось яна можа пайсці на выбары ў Беларусі, ну, хто там кіраваў, не ведаю, Дуда з Маравецкім, могуць прыйсці ў Беларусь і сказаць: вы напісалі, мы выканалі. І ў астатніх краінах, ну, мы бачым зараз на экране, павінна было быць, Літва 12,2%, цалкам ЕС 11,7%, то бок у астатніх краінах рост у 2-3 разы вышэйшы за Беларусь. Гэта азначае, што за вось гэтай прашэдшыя 4 гады мы аторваліся, то бок, ну, ведаеце, як была Літва і Беларусь. Прыкладна ў 2 разы была розніца. І за гэтыя 4 гады яна павялічылася там, ну, яшчэ на 6-7%. То бок мы не даганяем гэтыя краіны, а адстаем ад гэтых краін, дзякуючы працы Лукашенка. Гэта калі аставіць у баку ўсё, што я сказаў. Вайну, палітвязняў, санкцыі. Ну, ведаеце, як санкцыі? Санкцыі, как бы, ну, калі б не Лукашенко, не было б ніякіх санкцыяў. То бок нельга казаць: а у нас же санкцыі. Ну, как бы, ну, не удзельнічай в вайне. Не такая гэтых на мяжу гэтых мігрантаў, не саджае гэтыя Белавія, прабачце, Ryanair, не будзе ніякіх санкцыяў. Гэта твой вынік працы, гэта не тое, што злыя людзі сидзелі ў Брусэлі ці Вашынгтоне, вось такія вырашылі: так расце эканоміка Беларусі, так добра жывуць беларусы, што трэба ім неяк нашкодзіць, бо вельмі добра можа быць у нас тоже таксама. Можа быць, і ў Бельгіі выберуць прэзідэнтам Еўрасаюза Лукашенко. Трэба неяк нашкодзіць. Не, гэта ён сам усё вот гэтымі, ну, у него, напэўна, одна рука, як две мои, гэтымі рукамі і зрабіў. Таму гэта яго вынік працы. І вось атрымалася вот так, што з пункту гледжання ВУП, ну, ось так, у 2-3 разы краіны, які бы больш з намі раслі хутчэй, а мы засталіся зноў там, дзе мы засталіся. Ведаеце, у эканоміцы ёсць такая размова аб тым, што ёсць такі нармальны рост ВУП. Вось калі нічога не чапаць, то 3% в год у цябе будзе. І вось у Літве, у Польшы, вось гэта самы нармальны, но трохі вышэйшы рост ВУП. А ў Беларусі урад разам з Лукашенко намагаецца нешта рабіць, каб яго не было. То бок ён такую наўмысна робіць некаторыя справы. Так, ну давайте яшчэ некалькі паказнікаў і паразмаўляем аб гэтым. Ці можа асобна, Маша, у вас есть нейкі пытанні, ці можа у нашых гледачоў есть пытанні? Ці мы даб'ём далей паказнікі? Там, давайте так. Давайте. Ну тогда трэці слайд пра інфляцыю. Так, ёсць. Ну вот глядзіце, у нас былі абяцанні, што у нас інфляцыя штогод будзе не вышэй за 5% годавых. За 4 гады не было ні аднаго года, калі гэта было выканана.
У нас были 10%, у нас было 12%, у нас было 5,8%. У гэтым годзе у нас 5,2%. І ганарыцца вельмі ўрад, што гэта яго намаганнямі, што гэта спагдар Богданаў, якого кінулі зараз на Казахстан. Ох, мне вельмі цікава аб гэтым паразмаўляць. Гэта мой любімы міністр. Мне было вялікае... Ён дабіўся таго, што бульбу нельга вывозіць з Беларусі. Я вельмі спадзяваўся, што ён дабіцца таго, каб нічога не было магчымасці вывозіць з Беларусі, каб все засталося ў нас, каб Расія сама там смактала лапу без нас. Ну, то бок, глядзіце, за 4 гады павінна было быць 21,5%, ну, там, адсоткі на адсоткі, там не роўная лічба. Атрымалі мы 38,1, і гэта з улікам гэтага ціску. То бок, атрымалі амаль у 2 разы больш. І гэты паказнік таксама не выканан. Если мы перегарнем на наступны слайд, то мы запытаемся самі у себе, а што ў ЕС? Можа, Баку так? Так вось не. У ЕС за мінулы год 2,4%, то бок у 2 з чымсьці раза менш, чым у нас. І няма у ЕС краіны, у якой бы інфляцыя была вышэйшая за нашу. У нас найгоршае становішча з улікам вось гэтага ціска, таму што без яго было бы 8-9%. То бок гэты паказнік таксама не выкананы. Ну і так далей. Яшчэ 2 паказніка, і перайдзем к размове нейкай іншай. Можна наступны слайд. У нас быў план, што наша доля IT, як правильно сказать? IT все ж таки, так. IT у беларускам ВУПе будзе 7,5%. То бок, ну, памятаеце, IT-краіна, там, конечно, да, так. Перспектывы. Перспектывы, все. Ну, в выніку атрымалася роўна таксама, но роўна наадварот. 7,5 планавалі, 4,7 атрымалі. То бок, даже калі перагарнуць лічбачкі, ўсё роўна будзе меней, чым планавалі. Но мы разумеем, чаму гэта, таму што нельга так ставіцца да людзей, якія прыносяць вельмі шмат у краіну. Ну, ўсё ж таки у нас айцішнікі гэта не жыватнаводы. На іх, калі ты на іх ціснеш, они з'язджаюць у Літву. У нас зараз у Літве большая колькасць праграмістаў, чым у Беларусі. Мы разумеем, што зараз Літва гэта айці-краіна, а не Беларусь. Таму здесь таксама вынік 1,5 разы меншы. Ну і апошні таксама справы міністра Богданова, апошні слайд з тых, якія я жадаў вам паказаць сёння. Гэта былі такія планы у нас на тое, якія будзе доля у раздробным гандлі. Першая частка гэта айчынных тавараў цалкам, а другая частка гэтых айчынных прадуктаў харчавання. І здесь таксама мы бачым, што гэта недабор там на 10%, прыкладна плюс-мінус. Но мы разумеем, што пачыналі не з нуля, што таксама былі лічбы 10 падобныя. То бок і ў гэтай частцы нічога не выканана. А зараз мы адашлем нашых гледачоў туды да майго відоса. Там шмат паказнікаў большыя, но агульны, ведаеце, агульныя такія падсумаванні ў тым, што дзіўная у нас краіна. Вось калі ты нармальна працуеш, у бізнесе, да, ты нешта плануеш, потым скончыўся год, ты ідзеш там, глядзіш на справаздачнасць і как бы займаешься гэтай справаздачнасцю. У нас вось гэты план напісаны, але ніхто ніколі публічна не ацэньваў, не справаздачыўся перад беларусамі о выкананні гэтага плана. І таму, ведаеце, калі вось так паглядзець, то, конечно, Лукашэнкі, вось, не гледзячы на вайну, забыўшы пра палітвязняў, калі забыць, то за эканоміку трэба паставіць такую крэпкі 2, можа і кол. Таму што папрацавала яна вось так, як мы бачым па лічбам, справа не ў вайне ці санкцыях. Справа ў тым, што ён вось так кіруе эканомікай, нічога іншага з эканомікай пад яго кіраваннем не будзе. Але ёсць адзін паказнік, адзін такая лыжка мёда ў гэтым бочцы гуана. Гэта рост доходаў насельніцтва. І гэта вельмі цікава. Мы планавалі там 13,8, а выйшлі на 14,6. Але чаму? Таму што з гэтых 14,10% было ў 24 годзе. І гэта пустыя грошы. У нас зняліся заробкі таму што не хапае працоўных рук. І таму у нас падвысіліся заробкі у першую чаргу, канешне, на прамысловых прадпрыемствах камерцыйных. І гэта было павінна сказацца на інфляцыі, то бок яны павінны былі друг друга так неяк збалансаваць, але дзякуючы дзяржаўнай сістэме рэгулявання коштаў гэта не сказалася на інфляцыі, але гэта выняла гэтыя грошы з балансаў прадпрыемстваў. Бачна, як у прадпрыемства, калі ты не можаш павысіць цану на гэтую лыжачку, а ты плаціш больш таму парню, які робіць гэтую лыжачку, то бок у цябе самого скарачаецца грошы. Некаторыя выйшлі ў банкрутства. Гэта таксама вынік працы Лукашэнкі, але дзіўным чынам вось гэта адзіны паказнік, які быў вось такім выкананы. Вось. Таму вось такое відэо.
Глядзіце. Канал Глядзіць, Кнаровіч канал План. Кнаровіч план, яно такое вельмі хутка набірае. Ну, там усе лічбы такія, то бок, ведаеце, калі ты ацэньваеш эканоміку, знаеце, як у нас працуе прапаганда. Прапаганда прапануе гледачам паглядзець либо як дрэнна мы жылі 30 гадоў таму. Вось былі заробкі $10, $20, а зараз паглядзіце што. Ці яна прапануе гледачу паглядзець так. Глядзіце, у нас за апошні год мы там у топ-3 у Европе па чымсьці. Ведаеце, калі ты жывеш сваё жыццё, то ты ўсё ж такі так не на такіх тэрмінах как бы глядзіш на вынікі, так? Калі вы будете глядзець нармальна, за апошнія 5-10 гадоў эканоміка Беларусі встала і нікуды не рухаецца. І гэта і далей будзе так пры Лукашэнкі. Іншыя краіны, якія побач пайдуць далей, будуць сярэднія заробкі ўжо і вышэйшыя за 2000 еўра, а мы ўсё яшчэ будзем радавацца таму, што ёсць. Нам прапануюць парадавацца таму, што калбаса ёсць у крамах. Ведаеце, вось гэтая размова, паглядзіце, колькі сартоў калбасы у Беларусі. Вось так, можам скончыць, напэўна, з гэтай Ну, з гэтай тэмай можна скончыць, але ў любым выпадку мы можам працягнуць тэму перадвыбарчай праграмы, так? То бок там, што цікава, Лукашенко абяцае перагарнуць старонку рознагалоссяў, абяцае дыялог з захадам і навесці парадак унутры краіны, так? Але так цікава, то бок гэта як я з панядзелка пачынаю худзець, да? То бок вось абярэце мяне прэзідэнтам, пасля 26-го я вось гэта ўсё пачну. А цяпер як бы мы працуем па сваіх лекалах, па накатанай. Я ж яшчэ не выйграў з гэтай праграмы. Я ж яшчэ з старой праграмы. Таму па гэтай я ўжо не магу працаваць. Всё зразумела, так. Ну, ведаеце, ён спісаў у Канапацкай. Ну, конечно, справа ў тым, што Канапацкая, мы, конечно, нельга ставіцца да гэтых людзей, як да сапраўдных кандыдатаў, мы разумеем. Гэта ўсё, конечно, спойлеры, такія, ведаеце, міньёны пры адным такім гадкім я. Але яна так улавіла такую думку, якая у паветры жыве і ў Беларусі, і сярод тых, хто з'ехаў, так? Што асноўная праблема беларусаў гэта тое, што нацыя падзеленая. Беларусы гэта зараз падзеленая нацыя. У першую чаргу падзелена на тых, хто з'ехаў, можна прыкладна казаць пра 500 000 і тых, хто застаўся. Но яна і ўнутры падзелена. Яна ўнутры падзелена на тых, хто памятае, думае пра палітвязняў, хто разумее, што тое, што адбылося ў 2020 годзе, гэта рэпрэсія, гэта не параза. Ведаеце, гэта параза ў якім сэнсе? То, што з дапамогай Масквы і ментоў задавілі беларускае грамадства. Но у Беларусі, але ў Беларусі людзей, якія падтрымліваюць у тым ці іншым выглядзе Лукашэнку, зараз да 30% ніяк не болей. Ведаю, што будзеце са мной спрачацца, што 3, а не 30. Але ўсё ж такі, калі глядзець на нейкую сацыялогію, то прыкладна можна рысаваць гэтую чырвоную лінію, што не болей за тое. І вось таксама гэта падзел грамадства. На тых, хто хоча жыць у нармальнай краіне ў Европе, хто ж падтрымліваць вось так, ведаеце, эрзац такой нейкай савецкай сістэмы, такая, ведаеце, помесь такая савецкая сістэма, такая латынаамерыканскія дыктатары там 80-х гадоў у нас такі дзіўны такі у нас атрымліваецца рэжым. Вось, і вось Канапацкая злавіла гэты падзел краіны. Ціхановская Светлана у навагоднім звароце таксама злавіла гэты падзел, што гэта асноўнае, што баліць сёння у беларусаў. І вось Лукашэнкі хто-то падказаў, што слухай, ты зразумела, што ты б, калі меў магчымасць, так бы парваў бы на шматкі Латушка і Ціхановскую асобна. Вось, ты напішы гэта, бо грамадства гэтага патрабуе. Думаеце, ён не шчыры ў гэтым сваім памкненні? А раптам, як бы, кажа ўвесь час пра змену пакаленняў, пра вось нейкі свой будучы такі ў перспектыве сыход. Можа, яму хочацца сысці вось як бацька нацыі, так, памірыўшы, каб яго запомнілі як чалавек, які прымірыў варагуючых беларусаў. Вы мяне зараз выбілі з гэтага фатэлі. Фразы, а ён чаму вы лічыце, или там, вы лічыце, што ён не шчыры? Я не памятаю моманта, калі Лукашенко быў шчыры. Людзі ж змяняюцца часам, не? У 70 гадоў? Рознае бывае, Александр. Чаму вы не верыце ў цуд? Ведаеце, у яго там у галаве
такі шмат нейкіх карцінак. Ну, вот калі ён кажа, вы ж размаўляеце з савецкім фотографам, да я ж футбаліст, за мной же Баварыя прыязджала, да я ж сканчу, я ж эканаміст, вы што, я пісаў праграму 500 дзён. Ён шчыра ў гэта верыць. І таму ў гэтым сэнсе ён, канешне, шчыры. Но гэта такая шчырасць шизофрэніка. Прабачце, калі ласка. І таму, калі ён нешта кажа, то, канешне, ён можа быць шчыры ў гэты самы момант у адной з сваіх такіх асоб унутраных, так? Але гэта не мае дачынення да рэальнасці. Гэта не мае дачынення да некай такой, ведаеце, пабудавання ўнутраны такі аднаго чалавека. Вот калі гэта был унутры был адзін чалавек, які так вот ідзе нешта робіць, абяцае і робіць, тады мы маглі бы на нешта спадзявацца, але ён не гэты чалавек, і у яго магчыма ёсць такія, ведаеце, ўяўленне, што я хацеў бы ўсё ж такі сысці. Але ён паглядзеў, як сышоў Назарбаев, і зразумеў, ведаеце, у нас будзе спрэчка у нейкай перадачы вельмі хутка, там яна выйдзе на Ютубе. Я ўпэўнены, што гэты чалавек ніколі не зможа прайзнесці вуснамі прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Качанова Наталья Івановна, ці прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Крутой Дмітрий. Але прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Миколай Лукашенко зможа. Нет. У гэтым-то і трагедыя. Нет. Так не будзе. Ён бы забіў бы. Ну, калі бы да гэтага дайшло, ведаеце, гэта Іван Грозны сына. Так? Ён не дапусціць, пакуль будзе жывы. І калі Коля яшчэ трохі падрасце, калі пачнецца тое, што ён будзе глядзець на Колю як на пагрозу, то з Колей можа здарацца невядома што. Я ўпэўнены, ведаеце, мы ўсе раўняем па сябе, што я бы так не зрабіў, ці я бы так не зрабіла. Але колькі ўжо палегло тых, які былі побач з Лукашэнкам, вельмі так не шмат фігур, напрыклад, там Макей, ці нехта, ну, можа, Макей быў такі адзін, які быў побач і не атрымаў нічога такого дрэннага ў свой бок. Так вось, я аб чым? Я аб тым, што вось такая мара пабудаваная вось гэтая канструкцыя з ВНС, дзе ён там сидзіць, а нехта кіруе краіны штодзённа, а ён толькі там раз квартал на гадзіну там звяртае ўвагу, а астатні весь час гуляе ў хакей з людзьмі, якія такія згодныя катацца побач з ім, так? І гэтая канструкцыя пасля выпадку з Назарбаевым не будзе. Я ўпэўнены, што гэта не будзе працаваць, але гэта з'яўляецца прадметам спрэчак. Гэта мой погляд, есть погляды іншыя, што ён стаміўся, што ён рыхтуе, што вось для яго гэта апошнія выбары. Што цяпер перадвыбарчая кампанія Колі, ёсць таксама такое меркаванне. Мы бачылі перадвыбарчую кампанію Наталі Качановай. Вельмі дзіўна было, калі там год таму мы бачылі Качанову штодзённа у сродках. Знікла з радараў, і яна знікла зусім. Таму то, што зараз там ёсць Коля, а потым можа не быць гэта Коль. Гэта ні ў чым нас не павінна пераконваць тое, што ён з'явіўся на радарах. Вось, таму вось так, не веру ні на адну хвіліну, што ён будзе трымацца, вось пакуль будзе моц трымаць, ён будзе трымацца. Давайте пра ягоныя апошнія выказванні. Так, ён вельмі шмат гаворыць у апошні час, правда? Ну так. Кожны дзень нейкі поток, і тут трэба часам сядзець і думаць, што такое, так? Апошні час ён таксама, ну, это ўвогуле ягоная фішачка, ездзіць па розных прадпрыемствах, выступаць перад рознымі людзьмі, і цяпер я так разумею, што ў гэты вось перадвыбарчы час трэба пракантраляваць сітуацыю. Вось, Мотовелозавод, ваш любимый таксама. У меня вот ведаеце, я і зараз неяк так запінаюся, і вось гэтае адчуванне ў мяне было, калі я глядзеў гэты рэпартаж. Па-першае, ён у такім дзіўным стане, ведаеце, з разбітую губою чалавек у чорным плашчэ, ну, калі его паказваюць так вот па пояс, гэта выглядае як такі, знаеце, пацыент з псіхушкі, збежаўшы ў плашчэ. Сіплы, храмы, і ў такім стане ён нешта гаворыць людзям. Ну, ведаеце, вось, калі Байдена знялі з выбараў, таму што ён как бы быў неадэкваце, то пакажы камусьці вось гэтыя кадры. Ну, калі б гэта была канкурэнтныя выбары, у гэтага чалавека не было б ніводнага шансу.
Бо ён выглядае як такі паехаўшы крышы, нейкі стары, які учора піў, пабіў сябе губу і зараз выйшаў нешта зноў гаварыць. Гэта пра фізічны стан. Гэта мне, канешне, здзівіла, гэта не прадмет нашых, канешних разваг, але ўсё ж такі гэта выглядае вельмі дзіка, у першую чаргу. Па-другое, канешне, ён прыехаў на гэты мотавелазавод. Я, конечно, смеялся, потому что, ведаете, ему показывают гэтыя велосипеды, и он зноў таки, а якая локализация? Каля 50%. И он 2 гады тому даў загад, каб праз 4 месяца было 100%. Сидит, молчит, некто забыл в своих асабістых гэтых наказах. Побач Кашанова стоит, не напоминайте, яна записывала тады. Не, молчить. Ходзяць вокруг гэтых ровараў, гэтых мотоциклаў, так причмокивают, і ўсё выглядае як быццам добра, а ў справаздачнасці мы прадалі мінулым годам гэтых велосипедаў 4 разы меней, чым было пры Мурав'ёве, якога за гэта пасадзілі, за тое, што ён не выконвае планы на 300 ці 500 тысяч. Мінулым годам было продано 36 тысяч велосипедаў. Там працуе некалькі сот чалавек, якія працуюць у мінус, і ён вакол гэтага ходзіць такой. І калі вылазіць нейкі хлопчык, конечно, гэта было загатавана такі экспромт, яму даюць слова, хлопчык дае, а вось мы вырабляем такія добрыя велосипеды і мотоциклы. Як бы вы нам дапамаглі, калі б вы даручылі, каб Белпошта купила вся купила все наши гэтым, і нехта там яшчэ, каб гэтыя структуры купілі з гэта, да? І Лукашенко пачынае. Там, калі без гука глядзець, гэта асобны цырк. Но кажа, не, хлопцы, я для вас все зрабіў, далей давайте самі. Не, я на гэта не падпішуся. То бок яны разумеюць, што няма ніякіх продаж, няма ніякага у нас мотавела, што гэта ўсё такая маленькая майстэрня, якая засталася ад буйнога прадпрыемства. І ніхто аб гэтым не кажа. Но і гэта не дзіўна. Дзіўна тое, што ён там распавядае пра космос, канешне, і пра беларускія аўтобусы МАЗ, на які попыт такі, што толькі дай. У гэты же самому прыходзіць справаздачнасць о том, што галоўны рынок, мы страцілі галоўны рынок падзення у мінулым году у России на 45%, то бок мы прадалі туды толькі 560 аўтобусаў цалкам, 50 аўтобусаў у месяц, і все, гэта вельмі мала, а сам рынок вырас на 15%. То бок гэта такая наўпроставая хлусня, ён хлусіць вочы людзям, і ў гэты ж момант на мінулым тыдні, ведаеце што, раскрылася вялікая тайна. Чаму гараць аўтобус? Чамусьці толькі аб гэтым распавядаў не Лукашенко сам на мотавела, што было бы на месцы, а чыноўнік з мэрыі Санкт-Петербурга. Сказаў, што слухайце, нічога, гараць, але там ёсць 2 праблемы. І адна праблема з гэтым нейкім вентылятарам, які круціць каля радыятара. Другая праблема ў тым, што генератар, які павінен аддаваць энергію на весь аўтобус, гэта старая канструкцыя. Яна не абнаўлялася колькі там гадоў, можа 10годдзяў. І ён такі маленькі ў гэтым месцы, што калі вырасла напруга, якая патрэбна для таго, каб працаваў гэты аўтобус, ён не спраўляецца. І гэты чалавек сказал, гэта як у космосе, як у кіне. Гэта ўсе прыборы спрачаюцца паміж сабой за тое, хто адбірае энергію, і не спраўляецца генератар і пачынае пыліць, і пачынае гэта ўсё згараецца. То бок аб гэтым распавядае чыноўнік, аб тым, што нашы аўтобусы таму нікому не патрэбны, бо гэта вельмі старая канструкцыя, а Лукашенко ў гэты самы момант хлусіць людзям, глядзячы вочы, і людзі стаяць. Я не ведаю, што яны там за спінамі кажуць, ўсё ж такі, у ніж інтэрнэт у ўсіх ёсць. Вось, і гэта такія, ведаеце, гэта яшчэ прыстойныя такія рэчы. А так цалкам такія паводзіны, ведаеце, паводзіны пана, які вельмі стары, і прыехаў, і ён ведае, што вакол яго хлусіць. Ён робіць такі сур'ёзны выгляд, ківае галавою, і яны так гуляюцца паміж сабой гэтай гульні. Дмітрий Круты заявіў, што у нас праз 5 гадоў будзе 300 тысяч электрамабіляў. Зараз у нас 20 тысяч, а пра 5 гадоў будзе плюс 280 тысяч, і таму гэта быў той момант, калі Лукашенко, так ведаеце, трэба будаваць другую АЭС. Побач сядзіць Круты, 300 тысяч аўтамабіляў, гэта будзе 2 мільёны кілават, или там мільярд, или мільёны кілават часоў там
год так далей паказнік 2, а магутнасць гэтай АЭС 18. У нас зараз АЭС лішняя, яна не патрэбна ў нашай сістэме, таму яна не працуе ўжо сколькі з 4 снежня. То бок гэтыя людзі, ведаеце, вось яны вельмі старому чалавеку, які вельмі недобра соображае, кажуць тое, што ён хоча слышаць. Гэта такая гульня паміж сабой. Ну і дзякуй Богу, гуляліся они толькі не на нашы грошы. Ну, глядзячы па ўсім, яшчэ 5 гадоў будуць гуляцца далей. Ну, калі б гэта толькі 5. Ну, у вас такі песімістычны прагноз, Александр. Ну так, я песіміст, таму я, ведаеце, як я ось у нас зараз пройдуць гэтыя як быццам выбары, я 30 студзеня правяду такі стрым, такі нейкі па выніках гэтай выбарчага цыклу цалкам 4,5 гады. Ну і будзем рыхтавацца, думаць, як жыць наступны цыкл. Добра, вось, окей, напрыклад, вы лічыце, што там 5, 10, 15 гадоў да самой старасці Лукашенко збіраецца кіраваць краінай, тады да чаго вось усе гэтыя ягоныя апошнія размовы і развагі пра змену пакаленняў? Ён кажуць тое, што ад яго жадаюць пачуць. Ён ведае, што ён стары, сіплы, храмы, соображае вельмі туга. Ён ведае, што гэта відаць на відэо, што ўжо гэтага не схаваць ужо ў тэлевізоры. Што калі паказваюць яго, як ён прыехаў да студэнтаў, яго калоціцца галава, то гэта ўжо ніякі аператар не падмажа. Ён ведае, што ад яго жадаюць пачуць менавіта гэта. Ён кажа тое, што аўдыторыя жадае пачуць. Но гэта было ў 94 годзе. Калі ён ездзіў па ўсім, ведаеце, я помню гэтую выбарчую кампанію. Ён прыязджаў да ветэранаў, казаў мне тое, што жадаюць пачуць ветэраны. Прыязджаў да прадпрымальнікаў, казаў прадпрымальнікам тое, што жадаюць пачуць прадпрымальнікі. То бок гэта гульня ўжо 31 год. Нічога новага няма, і тое, што ён кажуць, не азначае, яшчэ раз падкрэслю, сістэма, дзе ён сядзіць на версіі, там ВНС, яго ніхто не чапае, а краінай кіруе нейкі там чалавек-прэзідэнт, яна пабудаваная была вось, ну, калі там 2,5 ці 3 гады таму. Но бачна, што ён яе не пагадзіўся, таму што яму страшна. За тое, што нехта сядзе ў крэсла прэзідэнта і яго скіне. Ці наадварот пачне гэтыя самыя справы судовыя, ну, па-першае, следчыя ва ўсіх яго злачынствах. Яму страшна, ён нікуды не пойдзе. А казаць ён будзе, ну, ведаеце, ён быў з США сябрам, а Польша быў вялікім сябрам, і гэта ж мае палякі было. У нас чаго толькі не было. Таму я не звяртаў бы ўвагі на гэтыя яго эскапады, гэта добра абмяркоўваць у нейкіх ток-шоу, но гэта ніяк не ўплывае на будучыню. Александр, сітуацыя з гэтымі фільмамі, якія цяпер на гэтым тыдні круцяць і паказваюць журналістаў Радыё Свабода і Юрася Зянкевіча, так? Напрыклад, Артём Шрайбман спадзяецца, што вось усё гэта такі падарунак ад Лукашэнкі Трампу на інаўгурацыю. Маўляў, вось для вас важныя гэтыя людзі, і я дару вам іх, так, выпускаю на свабоду. А Штрыжак лічыць, што гэта такая спроба пагандлявацца з США, потому што з Еўропай не атрымліваецца, маўляў, мы выпускаем палітвязняў, вы толькі там пішаце ў твітары, што клас, малайцы, і больш нічога не робіце. І таму, магчыма, у США у Дональда Трампа іншы погляд на вось гэтыя лукашэнкаўска-пуцінскія стасункі, і Трамп можа паўплываць на Еўропу, каб тая пачала здымаць санкцыі і гэтак далей. Вось ваша версія. Ну, давайте агулам. Мы разумеем, што Лукашенко зараз настолькі стаў залежны ад Крэмля, што яго вось такі галоўная патрэба гэта ўсё ж такі зноў займець некую іншую пад гэтым стулам яшчэ адну гэтую ножку. Што яго патрэба, каб яго прызнаў Захад, пусть не легітымнасць такую юрыдычную, но па факту, але па факту пачаў размаўляць з ім. І, канешне, гэта намаганне ў гэтым кірунку. Але ў якім сэнсе, ці бо гэта пачатак гандлю, ці бо гэта некая прапанова, ну, я ўсё ж таки тут больше давяраў бы Артёму Шрайбману. Для мяне гэта как бы чалавек, якога я слухаю, і на погляд якога не арыентуюся, як на такі прафесійны. Вось, і вось так. Мы разумеем, што гэта нейкі рух.
што ўсё ж таки гэта такая змена сітуацыі становішча, і мы бачым, што нам паказалі Віктара Бабарыку, гэта таксама нейкія такія, ведаеце, прапановы к размовам. Магчыма, была версія, што гэта ўсё ж такі для ўнутранага карыстання, але не бачна патрэбы. Не бачна патрэбы знутры, бо как бы лічбы будуць 26-го напісаныя. Можам, кстати, гэта пары нейкай. Мне чамусьці падаецца, што будзе болей за 90%, што будзе 91%. Учора ж выкаціла Белта вынікі нейкага даследавання праўладнага, там 82 так з капейкамі. Ведаеце, было ж уже 80. Колькі? 80 было? 81. Ну, это было 81, і з'ехала 500 000 тых самых, якія як быццам прагаласавалі тады за Ціхановскую. То бок, ну, ўсё ж такі павінны быць нейкі, калі яны напішуць тыя ж лічбы, якія былі, гэта будзе вельмі так дзіўна. Да, ну, зноў ніякай надзеі на іх так няма, но толькі такія вера нейкая. Но вяртаючыся вось да гэтых, канешне, жудасных нейкіх кадраў, я калі глядзеў на Ігоря Лосіка і бачыў гэты самы дворык, бо знята гэта на дворыку СІЗА КДБ, і у меня такія, ведаеце, флешбекі накрылі, што я ў гэтым дворыку ледзь не помер. Прычым гэта не жарт. Гэта быў мой першы дзень, мяне арыштавалі у такім, ведаеце, гарнітуру такім делавым, такі вельмі такія худзенькая некая рубашка, там, пінжак, і такое ж паліто такое, ведаеце. Я ж у машыне ўсё, а на вуліцы мінус 27. І першая ноч у СІЗА ўсё гэта было ўжо вельмі сырое, а наутра выганяюць гэты самы дворык на гэту самую прагулку. І на вуліцы гэта мінус, а то і 30 ўжо. А я вось, ну, без нічога в гэтым как бы. І вось 15 хвілін, я думаю, ну, все, пройшоў мой час 26 студзеня 17 года, напэўна, тут я і скончуся. Але пашанцавала, гэта такі дворык прахадны, то бок, калі кагосьці з іншага дворыка забіраюць, напрыклад, на там следчыя дзейства, то з гэтага дворыка выводзяць унутр там у туалет, каб схаваць, каб мы не бачылі, хто ходзіць. І вось кагосьці трэба было весці, нас туда схавалі, і гэты афіцэр, які быў на смене дзежурны, паглядзеў на мяне, понял, што, ну, недоўга засталося і ўсё ж таки дазволіў пайсці ў камеру, а не ў гэтым дворыку. І вось у меня такія ўспаміны, і тое, што адбываецца асацыятыўна у меня вось гэтак, як здзейкі, як пыткі, катавання, а ў тым ліку і Лосіка, мне ўсё роўна, што ён кажа. Ведаеце, вось такі, нас падштурхоўваюць к абмеркаванню, а як там Лосік ставіцца да таго ці да іншага. Вось выпусціце яго на волю, вось ён прыедзе ў Варшаву, аджыве некалькі месяцаў, пакушае, паспіць, і потым давайце паразмаўляем, як ён будзе ставіцца і якія яго будуць сапраўдныя погляды. Калі чалавек 4,5 гады за кратамі, у вельмі цяжкіх умовах, то мне ўсё роўна, што ён кажа. Наогул ўсё роўна. Што ён там кажа, што ён забіў каралеву, там, не ведаю, Великабрытаніі, ці атрымаў мільён непасрэдна ад Павла Свердлова, цалкам ўсё роўна, бо немагчыма ставіцца да яго словаў усур'ёз. Александр, у нас ужо заканчэнне. Тут яшчэ раз пытаюцца пра Кабанчука. Ну, давайте трохі. Давайте, у нас 5 хвілін. Зміцер Лукашук стаіць пад дверю. Стаіць, дыхае ў спіну, канешне. Глядзіце, я ў той раз не паставіўся сур'ёзна, але потым мы абмяркоўвалі тое, што адбылося у нас унутры блока, і потым был выступ Вадзіма Пракоп'ева, і мы ставімся да становішча вельмі сур'ёзна, бо з гэтых зліваў відаць, што як мінімум Кабанчук был у курсе забароны на ўезд верамейчыкаў в Украіну, а магчыма было і нешта больш сур'ёзнае. Паглядзіце тое, што казаў Вадзім пазаўчора, напэўна, гэта было. Я цалкам падзяляю яго погляд на гэтыя рэчы. І са свайго боку мы прапанавалі правесці слуханне ў Канстытуцыйнай рады, бо ведаеце, адзіны механізм нейкі адказны, дэмакратычны, ёсць зараз для такіх сітуацый, і для пытанняў, хто патраціў нейкія грошы на дэмакратыю, і да пытанняў вось гэтым выпадкам, для ўсіх пытанняў, гэта нейкі разгляд на паседжанні Канстытуцыйнай рады.
Бо іншы фармат, это вось мы прыйшлі ў студыю, пагаварылі, ну, некае пытанне задалі журналіста, некае пытанне хтосьці адказаў, пашлі сам сябе. Мы прапанавалі слуханне, і мы ўжо сутыкнуліся з тым, што тая самая правящая коаліцыя, будзем называць яе так, супраць. А яна не супраць наўпрост, то бок мы супраць, мы не будзем. Супраць абмеркавання? Супраць абмеркавання. Але яна намагаецца адкласці на невядомы час. То бок калісьці потым хтосьці распрацуе працэдуру і калісьці потым нешта адбудзецца. І для мяне гэта ўкладаецца цалкам, ведаеце, у гэтую канву. Я бачу, як Павел Артушка не збіраецца справаздачыцца перад Коордынацыйнай радай, як астатнія чальцы аб'яднанага пераходнага кабінета не збіраюцца справаздачыцца, і вельмі некая здзеклівая пазіцыя, то бок, калі гэта трэба апазіцыя в апазіцыі, то бок мне, Кныровічу, то хай Кныровіч і как бы вносіць прапановы, а мы ці пагадзімся, ці не пагадзімся. Для мяне гэта абразлівая пазіцыя, бо я спадзяюся, што справаздачнасць аб'яднанага пераходнага кабінета, Кабанчук, гэта чалец аб'яднанага пераходнага кабінета перад Коордынацыйнай радай не з'яўляецца працай і інтарэсам Кныровіча асабіста. Мне асабіста гэта не цікава. Мне здаецца, што у нас былі пабудаваны адносіны паміж структурамі, і гэта праца кіраўніцтва адной структуры і другой структуры. Таму сітуацыя з Кабанчуком і гэтым слівам вельмі сур'ёзная. Прокоп'ева зрабіў заяву, паглядзіце на неё. Мы зрабілі прапанову зрабіць слуханне. Што будзе далей, я не ведаю. Но мы зробім тое, што залежыць ад нас, каб разабрацца гэтай сітуацыі. Дзякуй, што далі слова. У нас каментар Вожыка Патрыёта. Праблема ў тым, што сама рада ніякую сапраўдную справаздачу рабіць не хоча, былі папярэднія кадэнцыі і ніякай справаздачы па выніку. Ведаеце, калі гэта ёсць праблема для вас, то гэта ўсё ж такі асобная праблема ад сённяшніх стасункаў аб'яднанай пераходнага кабінета і Коордынацыйнай рады, ад стасункаў баланса, падпарадкавання. Я разумею, чым вы кажаце, магчыма, вы маеце ў гэтым рацыю, вы магчыма, правы, але ўсё ж такі гэта іншае пытанне. Ўсё ж такі. Зараз мы кажам аб тым, што чальцы аб'яднанага пераходнага кабінета як протавыканаўчая ўлада павінна справаздачыцца перад чальцамі Коордынацыйнай рады, як ўсё ж такі абраныя, пусть і гэтымі там некалькімі тысячамі галасоў, а ўсё ж такі абранымі дэлегатамі. Я так стаўлюся да сённяшняга становішча, але і разумею вас, і разумею вашы эмоцыі на гэты конт. Вось і апошняе пытанне, таксама ад Вожыка Патрыёта. Цікава, ці справаздачнасць блока вашага будзе? Напэўна, яна будзе, але мы будзем справаздачыцца толькі па тым, што мы рабілі. Мы зрабілі вельмі нешмат. Мы казалі пра тое, што палітыкі павінны быць на самафінансаванні, і зараз у нас уже некалькі месяцаў дзейнічае сістэма ўнутры блока, то бок мы скідваемся асабістымі грашамі, раз месяц вырашаем, каму мы дапамагаем. У нас ёсць там спіс, каму мы уже дапамаглі. Гэта першае. Другое, там некалькі месяцаў таму мы зрабілі гэтае пісьмо, атрымалі адказ наконт таго, што можна атрымліваць візы і без пацверджання, толькі з натарыяльным завярэннем без пацверджання у воевода. Гэта таксама нашая справа. Зараз мы працуем над тэмай, якую я ўжо абмяркоўваў, аб тым, што санкцыі на секонд-хенд для беларусаў гэта не ўплываюць на становішча Лукашэнкі, ўплываюць толькі на гаманіц беларусаў, і гэта не добра. Мы ў гэтым накірунку працуем, але так не публічна, бо ў нас цікавіць ўсё ж такі вынік, а не колькасць праглядаў на асабістым тэлеграм-канале или YouTube-канале. Таму нам будзе чым справаздачыцца, але гэта не будуць вялікія такія справы. Тое, што ёсць у нашых магчымасцях, тое мы зараз робім. А Коордынацыйная рада, на жаль, гэта зараз сакратарыят офіса і ОПК, АПК. І мне вельмі сумна, я не хачу распальваць наступны скандал, але гэта так, і вельмі сумна аб гэтым разважаць. Дзякуй. У нас, до речі, праз 10 хвілін у ефірі спікерка Координаційної ради Анжеліка Мельникова, тому, сябры, ви можете задати усі питання про раду наўпрост ёй. А я нагадаю, що нашим сьогоднішнім гостем став блогер, політик Олександр Кнырович. Олександр, добрих вам виходних. Дякую велике і вам. Щасливо.